У мінулай перадачы Віктор з Цімохам адправіліся ў падарожжа на захад Польшчы, каб дакрануцца да самага пачатку старажытнага валадарства пястаў і паглядзець на першыя сталіцы гэтай дзяржавы – Гнезна і Познань. Галоўны герой гэтага падарожжа – князь і кароль Баляслаў Харобры. У 1000 годзе ён запрасіў да сябе ў Гнезна самога імператара Святой Рымскай імперыі Аттона III, каб разам пакланіцца машчам святога біскупа Войціха. У самы кульмінацыйны момант набажэнства ў кафедральным касцёле Аттон III моцна расчуліўся і зрабіў нешта незвычайнае. Вось як пра тое напісаў храніст Гал Ананім. Убачыўшы яго, Баляслава славу, моц і багацце, рымскі імператар усклікнуў з захапленнем: «Клянуся каронай маёй імперыі, усё, што я бачу, пераўзыходзіць тое, што я чуў». Па парадзе сваіх магнатаў у прысутнасці ўсіх ён дадаў: «Не належыць называць гэтак вялікага мужа князем або графам, як аднаго з саноўнікаў, але павінна ўзвесці яго на каралеўскі трон і са славай увянчаць каронай». І, зняўшы са сваёй галавы імператарскую карону, ён усклаў яе ў знак сяброўства на галаву Баляслава і падарыў яму ў якасці знамянальнага дарунка цвік з крыжа гасподняга і піку святога Маўрыкія. Ну, Віктор, што ты зразумеў з гэтага апавядання Гала Ананіма? Ну, між іншым тое, што еўрапейскія манархі дарылі адно аднаму цвікі. Да якія цвікі? Віце, это не пра гэта, там пра карону самае галоўнае. Ну, як бы там напісана, што Атон паклаў на галаву Баляславу карону, значит, каранаваў яго. Это значит, што Польша стала каралеўствам. Такое адзін раз у гісторыі здараецца. Ну і на самой справе там дыскусія ёсць вельмі моцная, таму што сам Баляслаў і польскія храністы вот раннія лічылі, што ну калі ўжо паклаў карону на галаву, ну, значыцца ўсё, цяпер кароль. А вось еўрапейскія палітыкі таго часу і, адпаведна, еўрапейскія храністы казалі, што так не працуе. Ну, што нельга, вот ведаеш, проста выпіўшы там 3 чаркі брагі, абы каму на галаву карону пакласці, ён кароль пасля гэта. Не, патрэбны там рытуалы, працэдуры, пратаколы і ўсё такое. Гэтага не было. І таму да гэтага часу дыскутуецца, ці была тая падзея 1000 года менавіта каранацыі Баляслава. Ну, для Баляслава, відаць, так. Малады імператар марыў пра адраджэнне магутнай рымскай імперыі на ўсім еўрапейскім кантыненце. Сталіцай новай дзяржавы стаў бы Рым, а сама імперыя мусіла дзяліцца на 4 зоны – Італію, Галію, Германію і Склавенію – зямлю славян. Еўрапейскія манархі на гэтую ідэю глядзелі як на авантуру, а вось малады прадстаўнік славян Баляслаў гатовы быў падтрымаць Аттона. Бо ў новай палітычнай рэальнасці ён мог бы стаць не толькі каралём, але яшчэ і прадстаўніком усіх славян ад Берліна і да Кіева. Але калі ты вось усё гэта мне расказваеш, значыцца, штосьці тут пайшло не так. Ты вот, Витя, добра мяне ведаеш. Ну, відавочна, у гісторыя любіць пасмяяцца над планамі людзей. І у пачатку 11 стагоддзя вось гэты самы малады Атон III, які, дарэчы, лічыў сябе выбраным, што яму наканавана выканаць нешта важнае ў гісторыі, взяў памёр. Вось, і ідэя протаеўразвязу ляснулася. І Баляславу давялося замест таго, каб ствараць нейкае там каралеўства славян, змагацца проста за выжыванне свайго княства, таму што супраць яго апалчыліся все астатнія, ну, не ўсе, шмат якія астатнія еўрапейскія манархі. Цімох, куды ты мяне зноў цягнеш? Вітя, мы прыязджаем на остров Ледніцкі.
Гэта адзін з адміністрацыйных цэнтраў Польшчы з часоў Мешкі першага. Што, няўжо яшчэ адна сталіца? Ты не паверыш, яшчэ адна сталіца. Дык колькі іх было? Віця, галоўна не колькасць, а якасць. Востраў Ледніцкі найбуйнейшы з 5 астравоў на возеры Ледніца. За часамі княжання Мешка першага і Баляслава Храбрага ён быў адным з галоўных абарончых і адміністрацыйных цэнтраў Польшчы. На востраве захаваліся рэшткі гарадзішча і рэлікты найстарэйшага ў Польшчы комплексу прараманскай архітэктуры. Гэта было зручнае месца перасячэння гандлёвых шляхоў, якраз пасярэдзіне дарогі паміж Гнезна і Познанню. Таму шмат якія рашэнні ранняй польскай дзяржавы часоў Баляслава прымаліся якраз тут. Вось паглядзі, Віця, тут на Ледніцкім острове захаваліся руіны будынка 11 стагоддзя, часоў Мешкі і Баляслава. Прычым арыгінальна, это ніякая не готыка, это іх часоў будынак. І Ледніцкі остраў это адзін з адміністрацыйных цэнтраў, адкуль Баляслаў кіраваў у Польшчы, таксама як Гнезна і Познань. І ведаеш, як бы было чым кіраваць, таму што пасля смерці Атона імператарам свяшчэннай рымскай імперыі стаў Генрых, які Баляслава не любіў, ідэю прота-еўразвяза таксама не падзяляў. Еўраскептык. Ну так, еўраскептык. І пачалася вялікая вайна паміж ім і Баляславам, там яшчэ чэшскі кароль дадаўся, і карацей 15 гадоў яны валтузіліся паміж сабой, не маглі разабрацца, хто з іх мацнейшы. І скончылася ўсё толькі ў 1018 годзе. Баляслаў змог адстаяць межы сваёй краіны, змог даказаць, што ён моцны валадар, і, падпісаўшы перамір'е з Генрыхам, ён звярнуў увагу на ўсход і падумаў, што а ці не заняцца мне тэмай Русі. Ну, слушна. Это гляджу, што некамфортна жылі. Тут такі вось, відаць, быў ванны пакойчык, а там кухня, сталы стаялі каменныя. А там, пэўне, джакузі было, ну? А там, пэўна, джакузі. Ну, планіроўка такая файная. Еўра. Я б жыў. Баляслаў пачаў паглядаць на ўсход яшчэ ў нулявых гадах 11 стагоддзя. Мы ведаем, што дзесьці тады ён выдаў сваю дачку, чыё імя, на жаль, не захавалася, за сына кіеўскага князя Уладзімір Хрысціцеля, за князя Святаполка. Святаполк на той момант кіраваў у адным з буйных цэнтраў старадаўняй Русі, у горадзе Тураве на Прыпяці. О, Тураў! Я ведаю, я там быў! Там такія бабулі, там такія песні. За туманам нічога не відна, за туманам нічога не відна. Віктор, у нас не вяскоўцы, у нас гістарычная перадача. Тимох, ты просто не разбираешься ў сапраўдным мастацтве. Віця, сканцэнтруйся. Горад Тураў, пачатак 11 стагоддзя. Князь Святапол, ягоная жонка, пры жонцы нейкая невялікая польская дружына, а таксама каталіцкі епіскап Рейнберн. І нешта яны там муцяць. І што ж сам яны мучілі? А вот мы не ведаем, што. Тое, што мы ведаем. Праз некалькі гадоў шлюбу князь Уладзімір прыйшоў з Кіева ў Тураў і паланіў і свайго сына Святаполка, і ягоную жонку, і гэтага самага епіскапа Рейнберна. За што? Невядома. Ну, але тут ёсць розныя версіі, найбольш верагодныя кажуць пра тое, што Святапол хацеў скінуць свайго бацьку з кіеўскага пасаду. Ну, звычайна так гэта працуе. Бацьку трэба скідаць. І калі ўжо крыху гадаць на кафейнай гушчы, то можна дапусціць, што падбіваў на гэтае дзеянні Святаполка ягоны цесць, князь Баляслаў, які хацеў пашырыць, ну, калі не сваю ўладу, то, прынамсі, свае ўплывы на ўсходнія землі і асабліва на землі Кіева. Ды ты што? Ну і вось, дзесь у 18 годзе Баляслаў сабраў сваю дружыну і, можа, нават з вострава Ледніцкага ці аднекуль з-пад Познані адправіўся ў паход на Кіеў. Ой-ой, гэта ажно адсюль, з-пад Гнезна, цягнуўся ў сам Кіеў, а там нават тартоў кіеўскіх яшчэ не было. Не было. Слухай, ну, мы не ведаем, чаго дакладна. Можа, хацеў сваю дачку вызваліць, а можа быць, марыў сапраўды пра пашырэнне сваіх уплываў, як будучага там славянскага вялікага князя. Мы, напэўна, ўжо пра гэта і не даведаемся ніколі. У 1018 годзе Баляслаў сабраў войскі і пайшоў на Кіеў.
Дзве арміі сышліся летам на рацэ Буг недалёка ад сучаснага горада Ўладзіміра. Летапісцы пакінулі дзіўнае апісанне бітвы. Паводле яе кіеўскія лучнікі праз рэчку абстрэльвалі польскіх кухараў, якія на беразе свежавалі дзічыну. Тыя так раззлаваліся, што пераправіліся праз ваду і кінуліся на ворага. Праз гэта шэрагі кіяўлян паламаліся, і асноўныя сілы Баляслава змаглі лёгка іх разбіць. І вось 14 жніўня 1018 года Баляслаў без бою ўвайшоў у горад Кіеў. Гэта ж не Кіеў. Ну, видите, я для прыкладу проста. Па легендзе ён падышоў да кіеўскай брамы і стукнуў сваім мячом па гэтай браме. І гэты меч таго часу называецца меч Шчарбец, і ён захоўваецца ў Польшчы як адзін з сімвалаў польскай дзяржаўнасці. Ну, дакладней, захоўваецца не той меч, ужо, канечне, пазнейшы, але легенда пра яго і вобраз гэтага мяча вельмі важны для польскай гісторыі. Пачакай. Дурненькі ты нейкі, Віч. Гэта цяпер мой шчарбец, я буду ўсім сваім гасцям яго паказваць. Вось. Баляслаў з Кіева адправіў 2 лісты візантыйскаму імператару і імператару свяшчэннай рымскай імперыі. То бок для яго гэтая падзея знаходжання ў Кіеве была вельмі важная. Адправіў і з'ехаў назад дадому ў Познань. Чакай, дык ён адразу з'ехаў, пару дзён пабыўшы, нават кавы на храшчаціку не паспеўшы папіць. Не, ну кавы, можа, і папіў, хто яго ведае. Ну, гісторыкі мяркуюць, што Баляслаў сам добра разумеў, што ён не зможа ўтрымліваць такія вялізныя тэрыторыі. Проста рэсурсу яго не хопіць. Да, можа, і не дужа і хацеў гэтага. Напэўна, яму, як каралю Польшчы, важна было паказаць, куды сягаюць амбіцыі польскага каралеўства. Ажно туды, да Кіева. І ўсё. Таму ён пабыў, шчарбец свой абшчарбіў аб кіеўскія вароты і паехаў дадому. Можа, і нам пара ўжо дадому. Не, Віць, якое дадому? Нас чакае падарожжа. А есці калі? Абед быў? Я проста не памятаю абеда. Дарэчы, цікавая гісторыя звязана з гэтым святаполкам, турускім князем. Гэта той, якога Баляслаў вызваліў і пасадзіў на кіеўскі пасад? Ну так, зяць ягоны. Ён, дарэчы, на кіеўскім пасадзе мала пратрымаўся, відаць, у Тураве яму камфортней было. Таму што праз некалькі месяцаў з Кіева сышлі войскі польскія, і яго ж адразу выгналі з Кіева. Ён ужо ў Тураў не мог вярнуцца, паехаў у Еўропу і дзесьці ў Еўропе загінуў невядома дзе. Ох, бедны недарэка нейкі. Не проста недарэка. Святаполк стаў такім недарэкам у стагоддзях. Там такая была гісторыя. Калі памёр Уладзімір Хрысціцель, то 4 ягоныя сыны пачалі біцца за ўладу, за кіеўскі трон. І вось 2 з іх выжылі. Гэта Яраслаў, які ў будучым стаў вядомы як мудры, і вось гэта самы Святаполк. А 2 браты ў гэтай барацьбе загінулі. Звалі іх Барыс і Глеб. І вось пазней у летапісах кіеўскіх была запісана гісторыя, што нібыта 2 гэтых братоў, Барыса і Глеба, такіх ціхіх, спакойных, рахманых, вельмі набожных, забіў якраз Святаполк, а Яраслаў мудры выгнаў яго з тэрыторыі кіеўскага княства. І людзей так уразіла гэта гісторыя, што ў народ пайшла такая нават фраза, як Святаполк акаянны. Святаполка пачалі называць акаянным, і нават яшчэ ў 20 стагоддзі можна было сустрэць бабулек, якія ругаюцца там на іншых людзей: ах ты, Святаполк акаянны, акаянны. Вось, настолькі все былі ўражаны гэтай гісторыяй. Дык Барыс і Глеб сталі святымі. Так сталася, што 2 гэтых князя аказаліся ці не самымі вядомымі святымі ў старадаўняй Русі. І вот гэтыя все брысаглебскія цэрквы, гэта ўсё якраз пра іх. Вось каложа ў горадні Брысаглебская, акурат. Всё правільна. Але гэта не канец гісторыі. Яшчэ не? Працяг. У 20 стагоддзі навукоўцы увялі ў абарот некалькі саг скандынаўскіх 13 стагоддзя. І адна з гэтых саг называецца сага аб Эйдмундзе. І там галоўны герой вікінг, які паступіў на службу да кіеўскага князя Яраслава Мудрага. І там князь дае яму загад забіць ягоных братоў Барыса і Глеба. Так это выходзіць не Святаполк Барыса і Глеба забіў, а Яраслаў? Ну, мы не ведаем. Сагі гэтыя таксама пісаліся праз 200 год пасля падзеі. Таксама добра, знаеш, гэтыя вікінгі хлусілі, калі хацелі. Але цікава ж само такое перасячэнне наратываў. Што цікава, у 19-20 стагоддзі ў расійскім наратыве
панавала такая думка про тое, што, ну вось глядзіце, гэты святаполк звязаўся з гэтымі палякамі, лаціннікамі, панабраўся ад іх дрэннага і сапсаваўся. Вот стаў акаянным, не будзьце як святаполк. І гэта яшчэ больш падмацавала вось гэты вобраз святаполка акаяннага. Хаця па сагах вікінга ён аказваецца ні ў чым не вінаватай ахвярай. От гэтыя расійскія ідэолагі заўсёды ўсё перакруцяць, веры ім няма. Ну, гісторыі все любяць пажангліраваць. Такая, ведаеш, спецыфічная навука. О, мы зноўку ў Познані. Слухай, ну тут завяршаецца гісторыя Баляслава. Пасля паходу на Кіеў ён яшчэ 7 год кіраваў Польшчай. Дарэчы, у 1025 годзе нарэшце быў каранаваны ўжо з усімі рытуаламі, цалкам легальна. Все яго прызналі каралём і ў тым жа годзе памёр. І быў пахаваны разам з бацькам тут, у кафедральным касцёле, у залатой капліцы, як яна зараз называецца. Дарэчы, можам зайсці паглядзець. Хочаш? Ну, я Пайшлі, Віця. Ну, ладно. Во, глядзі, Віця, это залатая капліца, дзе пахаваны Мешка I і сын Баляслаў. Колькі золата. Дарэчы, чаму ты казаў, што Мешка I не кіраваў Польшчай? Таму што нідзе ў крыніцах не ўзгадваецца, што Мешка кіраваў краінай, якая называецца Польшча. І хутчэй за ўсё у яго як валадара было выбар, як называць сваю краіну. І Баляслаў таксама сутыкнуўся з гэтай праблемай. І Баляслаў загадаў на манеце, якую ён пачаў выбіваць, пакінуць надпіс «Польска». І з таго часу краіна пачала называцца Польшчай. Ён мог зрабіць іншы выбар, былі варыянты, но ён выбраў менавіта Польшчу. Мешка I быў яшчэ князем дзяржаўнага ўтварэння, якое не мела назывы. Польскім князем ён нідзе не называецца. Таму менавіта перад Баляславам стаяў выбар, як назваць сваю дзяржаву. І ў яго быў выбар, бо гэтыя землі называлі па-рознаму. Па выніку на срэбных манетах ён даў загад выбіць надпіс «Дэнар Прынцэс Палоній» і гэтым прадвызначыў назву краіны. Не, ну ўсё ж такі цікавы быў чалавек гэты Баляслаў. Мне асабліва вось падабалася гэтая ідэя з прота-еўразвязам. Ну цудоўна ж. Ну, шмат чаго паспеў зрабіць. Ну, польскія гісторыкі пра гэта і кажуць, што бачыш, і ўладу цэнтралізаваў, і межы Польшчы пашырыў, прычым вельмі моцна, і манету пачаў біць. І назву Польшчы-то, в прынцыпе, ён даў. І хрысціянізацыя, ён першы нармальна заняўся хрысціянізацыяй Польшчы. Карацей, чалавек усюды паспеў. Ну так, і ў Кіеў нават схадзіў. Ну, з Кіевам вот не зусім зразумела чаго. Ці то ён доньку сваю проста хацеў вызваліць з палона, ці, можа, меў вот гэтыя амбіцыі на тое, каб стаць нейкім валадаром ўсіх славянаў, так як завяшчаў яму Атон III. Ну хто яго ведае, а мо ён так выпадкова ў той Кіеў схадзіў, торта кіеўскага купіць. Блин, Віця, ну які кіеўскі торт? Слухай, я думаю, што там все... Мог. Ведаеш, чаго б ён не хацеў, сэнс-то ў чым? Сэнс у тым, што па выніку атрымалася, што жыхары, прынамсі паўднёвай Беларусі, упершыню сутыкнуліся з заходнім уплывам менавіта падчас паходу Баляслава. Рэйнберта ў Тураве паспеў хутчэй за ўсё хрысціць некалькі там дзесяткаў мясцовых язычнікаў. У заходні менавіта абрад, не ўсходні. То есть это першая сустрэча з каталіцызмам на нашых землях. І па сутнасці, чаго б ён там не хацеў, але Баляслаў быў першы чалавек, які абазначыў вот это вот усходні вектар польскай палітыкі. А гэта па выніку вельмі моцна паўплывала на ўсю далейшую гісторыю Беларусі і Украіны. Але я табе пра гэта ў нашых наступных падарожжах раскажу. Якіх наступных падарожжах? Ці мог ты ашалеў? Я дадому хачу, на канапу. Якое дадому? У нас все толькі пачынаецца. Ты з'ехаў з глузду. Давай, все, едем додому. Вітя, зараз дарога на Гданьск. О.